Ай, Коска, дык мы домовилися. Топа, колькі разоў табе гаварыць так несумленна. Але ты пообяцала выканаць одно маё жаданне. Гэта твой новогодні падарунак для мяне. Але падарунак быў іншы. Але я суступіў яго бусліку. Ну я ж не вінаваты, што малому захацелася мой падарунак. Так што цяпер выконвай сваё абяцанне. Ну добра, Топа. Толькі калі што-небудзь пойдзе не так, я не вінаваты. Добра, добра. Усё, я чую, Янка ідзе. Хавайся, хавайся, хавайся. Ой. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры вечар, Топа. Добра, добра. Толькі з сённяшняга дня папрашу звяртацца да мяне. Топа, усё вет. Як? Ау, Янка, ты што, дрэнна чуеш? Ну добра, паўтару. Топа, усё вет. Да выдатна я чую. Толькі вось не разумею, чаму трэба цябе так называць? Таму што цяпер я сапраўды усё ведаю. Гэта немагчыма. А вось і магчыма. Ну-ну. І як у цябе гэта атрымалася? Чароўным чынам. Вось яно што. Так. Я атрымаў у падарунак усе веды ў свеце. І зараз яны, у маёй галаве. Я табе не веру, Топа. А вось і дарэмна. Хочаш, я табе дакажу. А хачу. Добра. Пачнём з літары А. І што ты будзеш рабіць з гэтай літарай? Як што? Зараз пералічу усе словы на літару А. Усе? Абсолютно. Коска, давай. Топа, не разумею, што ты там гаворыш? Я просто рыхтаваўся. Зараз пачынаю. А ты адвярніся. Чаму гэта? Таму што я пакуль крыху саромеюся. Ну, адвярніся. Табе ж не складана. Добра. І не паварочвайся. Пакуль я не скажу. Топа, ды пачынай ужо. Давай. Адзін, агент, амаль, ахова, ажыць, асоба, адсюль, абяцанне, апошні, астатняя, аперацыя, арыгінал. Янка, не паварочвайся пакуль. Вось цяпер можна. І што гэта было? Як што? Слова на літару А. Ты сапраўды ўсе іх вывучыў. І не толькі іх. Кажу ж, я цяпер усё век. Ну і ну. Так што давай далей мяне правяраць. Працягваць словы на А? Іх яшчэ шмат засталося. Ці цяпер назваць усе словы на Б? Топачка, а можа не трэба? Трэба, Яночка, трэба. Я хачу, каб ты упэўнілася і усім расказала, што Топа цяпер усё вет. Добрый вечар, сябры. Салют, Тимыч. Тимофей, здорово, што ты прыйшоў. У нас тут такі цуд. Ого, а які такі цуд? Самы сапраўдны. Наш Топа стаў усё ведам. Сур'ёзна? Ну, гэта не вельмі сціпла, але праўда. Я сама адразу не паверыла, але Топа пералічыў усе словы на літару А. А зараз збіраюся працягваць. Скажу усе словы на Б. О, вось гэта магчымасці. Цікава, а як ты іх атрымаў, Топа? Як? Чароўным чынам. Ага, цяпер зразумела. Так,
я починаю. Толькі вы адвярніцеся, калі ласка. Бо Топа пакуль не прывык быць усёведам, таму крыху саромеецца. А, ну, гэта зразумела, мы адвернемся. Нам не складана. Толькі ты, Топа, калі ласка, назаві ўсе словы на літару Ц. Чаму на С? Тому што гэтая літара мне вельмі падабаецца. На гэтую літару пачынаецца маё імя. А потым назаві, калі ласка, усе словы на літару Я. Мне цікава, колькі іх пачынаецца, як і маё імя. Але... Ну, Топа, калі ласка, выканай нашу просьбу. Ты ж усёвед. Якая табе розніца, на якія літары словы называць? А мы з Тимофеем адварочваемся і слухаем. Коска, подказывай мне словы на С. Не, мы так не домаўляліся. Я табе якая розніца? Ты ж усе словы ведаеш. Ведаю, але угавор быў, што я падказваю табе словы на літар у алфавітным парадку. Топачка, мы цябе не чуем. Зачакаліся ўжо. Слухаем уважліва. Банан, больш, будзе, бачыш, бясконцы. Топа, мы чакаем словы на літару С. І на Я. Ну, пачакайце, будуць і на вашыя літары. Але навошта нам чакаць? Ось цяпер усё зразумела. Добры вечар, дзяўчынка ўсёвед. Прывітанне, Коска. Добрый вечар. Ну, чагосьці такога я і чакаў. Топа, зноў твае хітрыкі. А я гаварыла, Топа, што цябе рассакрэсць. Коска, а навошта ты згадзілася падказваць Топу? А я і не хацела. Так атрымалася. Могла мне на патрэбнай літары словы падказаць, Коска. Могла, але мы так не дамаўляліся. Эх, мне так захацелася пабыць усёведам. Топа, усё ведаць немагчыма. 100 разоў ужо пра гэта гаварылі. Але ўразіць сяброў сваім розумам можна, калі многа чытаць і старанна вучыцца. А хітрыкамі ты дакладна нікога не ўразіш, Топа. Да я вучуся і чытаю. Ай, просто хацелася стаць усёведам хутчэй. Нічога, будзеш расці, набірацца ведаў, як і ўсе дзеці. Праўда, сябры? Усе гледачы згодныя. А вы на мяне не пакрыўдзіліся? Ай, ніколечкі, мы ж цябе добра ведаем. Топа. Не можаш ты без хітрыкаў. Дякуй. Тады давайте разам глядзець мультфільм. Давайте. А зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. А потым бяжым у ложачкі. Цікавых і чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты
засинай. Баю-бай, баю